Вось мы зноўку з вами, сяброўкі ды сябры. Зноўку сустракаемся ў нашым нацыянальна-гістарычным вострасюжэтным з элементамі хорару, камедыі, экшну і мелодрамы серыяле. Не забыліся, як называецца? Беларускі след. Як вядома, у часы Вялікага княства не было такіх ужо моцных перашкодаў, каб вандраваць па Еўропе. Адно, што натуральна можна было нарвацца на вайну, ці то нейкія міжусобіцы, ці то на эпідэмію. Гэта на той час таксама хапала. Але, як мы бачым на прыкладзе Францішка Скарыны ці то Міколы Гусоўскага, усе гэтыя небяспекі не перашкаджалі вандроўкам літвінаў, насельнікаў Вялікага княства. Жыў у Полацку ў гэтым старажытным беларускім месце гандляр Васіль Давыдчык. Гэта быў пачатак 15 стагоддзя, княжа Вітаўт Вялікі. Мы былі на парозе вайны з тэўтонскім ордэнам. Было у княстве неспакойна, і тады вырашыў Васіль рэлацыявацца, як бы цяпер сказалі, на спакайнейшую тэрыторыю. Ён запрагае пару коней, грузіць у воз вялікую колькасць звярыных шкураў, здабытых на паляванні ў беларускіх пушчах, і выпраўляецца на паўднёвы захад. А далей я перадаю эстафетную палачку нашай нязменнай экспертцы, доктарцы гістарычных навук Элізе Маневіч. Беларускі след. Васіль Давыдчык вырашыў часова пераехаць у цёплыя краі, дзе няма суворых зімаў і пастаянныя пагрозы закліку на вайсковую службу. Паводле тагачасных сведчанняў, Васіль на агул быў чалавекам з пацыфісцкім светапоглядам. І, як ён неаднаразова казаў, каб жыццё не прымусіла займацца гандлем, дык рабіў бы роспісы царкоўных сценаў, бо меў да гэтага талент. Але, як гэта часта здараецца, мастацтва засталося няздзейсненай марай. Васілю Давыдчыку давялося пераадолець некалькі тысячаў кіламетраў. Ён адбіваўся ад рабаўнікоў, цудам не падхапіў чуму, быў узяты ў закладнікі разам са сваім каштоўным грузам, але потым адпушчаны, ледзьве не пабраўся шлюбам з нямецкай прынцэсай. Карацей, пра вандроўныя прыгоды Васіля Давыдчыка варта напісаць кнігу і зняць пару фільмаў. І вось шчасны фінал. Васіль Давыдчык дабіраецца да сонечнай Італіі, прадае там прывезеныя шкуры, а гэта немалыя грошы, і робіцца не бедным чалавекам. Давыдчык жэніцца з жанчынаю знатнага роду і асядае ў невялікім мястэчку Вінчы. Мясцовыя нават дабрадушна кпяць з яго і прыдумляюць яго мянушку Давідчы да Вінчы, што літаральна перакладаецца як Давыдчык з Вінчы. І вось 15 красавіка 1452 году у сына Васіля, П'єро, нараджаецца першынец, якога вырашылі назваць Леанарда. Так, вы не памыліліся. Гэта нарадзіўся вялікі мастак, мысляр, інжынер-канструктар, пісьменнік, тытан адраджэння Леанарда да Вінчы. Паколькі маткай Леанарда была простая жанчына, прозвішча Давідчы альбо Давыдчык да яго не перайшло. Затое замацавалася сугучнае да Вінчы, то бок з Вінчы. Вось такая гісторыя, дарагія сяброўкі і вельца шаноўныя сябры. І калі раптам вас занясе ў Вінчы, ці то ў Мілан, дзе знаходзіцца знакамітая таемная вячэра, ці ў парызкі Лувр, дзе захоўваецца знакамітая Мона Ліза альбо Джаконда, ціха, але ўпэўнена прамоўце: «Жыве Беларусь!» І хтосьці, а можа стацца і голас з нябёсаў вам адкажа: «Жыве!»